Не, гэта не да вас менавіта адносіцца. Гэта папярэднія мае відэа, калі пагартаеце, пабачыце, што мне з расійскамоўнага кантэнту спрабавалі нейкія крыўды напісаць, і я ім адпаведна адказвала, што бачыце, я нават схіліла вас на бок беларускай мовы, што вы дзеля таго, каб я звярнула ўвагу на вас, напісалі мне зразумелай. Нармалёвая гісторыя, калі мы цягнем мовы нашага серадовішча, а я непасрэдна ва ўкраіне, і відавочна, што для мяне абсалютна працоўная зараз мова гэта украінская, то бок я яе чую, я ёй чытаю, я яе выкарыстоўваю ў побыце зараз збольшага, то бок беларускай мовы ва ўкраіне я амаль не чую. Адсюль і вынікаць вось такія, як вы пішаце, украінізмы ў маёй мове, гэта нармалёва. І калі я ў Польшчы размаўляю з сваімі беларускімі сябрамі, я чую ў іх польскія адзнакі, у літоўскай літоўскія адзнакі. Ну, гэта вось спецыфіка краін, у якіх мы знаходзімся. Ну, і не забывайце, што я ўсё ж такі украінскага паходжання. Адсюль, калі я не ведаю нейкія словы, я, канешне, захажу на мову, якую я ведаю, і цягну адтуль усё, што мне спадабаецца. Таму абсалютна мне падабаецца тое, што я размаўляю з суржанкай, і гэта мая вось асабістая адзнака. Так што дзякую вам шчыра за каментар. Беларус беларусу беларус. І, канешне, як заўсёды, жыве Беларусь і слава Ўкраіне.